Адбіратель сэнсаў. Жанчына нарэшце спустошыла бутэльку і адкінула яе ў бок. Спачатку яна пачула слабае храбусценне галінак, а пасля ў далечыні, дзе хвоі ўжо пачыналі радзець, заўважыла хлопчыка ў барвовых аксамітных шорціках, сандалях і лёгкай кашулі з кароткімі рукавамі. Ён рухаўся ўпэўнена, мэтанакіравана, хоць было відаць, што вазок, які ён за сабой цягнуў, быў не такі ўжо і лёгкі. Жанчына рушыла ўслед за ім. Пакуль яна дабралася да хлопчыка, ён ужо сядзеў на самым краі абрыву, падагнуўшы ногі па-турэцку. Дзіцячыя рукі даставалі з чырвонага вазка з нізкімі бартамі чарговы з мноства розных прадметаў і кідалі яго ўніз. Ён зачаравана сачыў, як прадмет, няхай тое быў кубачак, гадзіннік, плафон ад вулічнага ліхтара, карцінная рама або любы іншы, плаўна, нястрымна, свабодна, незваротна ва ўсёй прыгажосці і хаатычнасці аддаляўся ў глыб прорвы. І не меней цудоўна кожны раз па-свойму, па-асабліваму разбіваўся. «Ты выпадкова не бачыў тут спадара Р?» – спытала жанчына. «Не, мама», – адказаў хлопчык. «Дзіўна», – здзівілася яна. «Ну, добра, тады яшчэ пашукаю». «Часам думаю, можа таксама вось так скокнуць уніз, бо вельмі цікава і прыгожа, напэўна». «Верагодна, будзе вельмі балюча, або ты памрэш», – выказала здагадку яна і пайшла далей. Жанчына накіравалася ў глыб лесу, а хлопчык узяў невялікую вазу і гэтаксама кінуў у цясніну. Але гэтым разам прадмет, замест таго, каб адразу разляцецца на аскепкі, трапіў унізе на вялізны акрабатычны шар і, адпружыніўшы ад яго, адскочыў на вузенькую сцяжынку на супрацьлеглым баку, ды ўжо там разбіўся. Звычайна той дарогай ніхто не хадзіў, бо яна не ішла праз карчму ці паштовае аддзяленне, але ў гэты дзень там пралягаў шлях Сігніфа. Яго старыя карычневыя чаравікі дазвалялі адчуць нагамі кожны больш-менш буйны камень. Ад таго крок мужчыны выглядаў няўпэўненым і непаслядоўным, хоць гэта было зусім не так. Магчыма, справа была ў руках, якія замест таго, каб дапамагаць размашыстымі рухамі, схаваліся ў кішэні штаноў, пакуль думкі не звярталі на іх увагі і займаліся нечым больш заблытаным. Да таго ж, варта адзначыць, што Сігніф адносіўся да тых людзей, якія ніколі не абапруцца на чужы дзвярны вушак, калі маецца магчымасць сесці на ўласнае крэсла. Мужчына акурат апынуўся ў тым самым месцы вузенькай сцяжынкі на супрацьлеглым баку ад хлопчыка, менавіта ў той момант, калі нехта іншы дабраўся да зусім іншага месца. Аскепкі пабітай вазы, калі мужчына іх выявіў, нагадалі Сігніфу апалае лісце з дрэваў. У здаровага чалавека яны выклікалі б асацыяцыі з мудрасцю, старасцю, грахом, глебай, цыклічнасцю ці заканамернасцю, патрыярхам, дажджом, жнівом ці, на горшы выпадак, зэдлікам на дзвюх ножках. Але мужчына, мабыць, не быў здаровы, і ў яго апалае лісце асацыявалася з восенню. А восень ён цярпець не мог. Менавіта ў гэтую пару год таму забілі яго жонку. Яшчэ маладая, вельмі прыгожая, яна ляжала на камянях ля падножжа высокай скалы. У яе галаве была дзірка. Твар пакрывалі страшнае пашкоджанне, рукі і ногі раскінуліся ў ненатуральнай паставе, а вакол разлілася лужына крыві. Праўда, можа, жанчыну і не забілі, а яна проста спатыкнулася і сама ўпала са скалы. Але ў любым разе то была жахлівая карціна. Раптоўна асацыяцыі і нечаканыя ўспаміны прывялі Сігніфа ў такі моцны шок, што ён страціў прытомнасць, упаў і стукнуўся галавой аб нешта цвёрдае. Так ён праляжаў некалькі гадзін і ў выніку спазніўся на ўласнае пакаранне смерцю. Адразу, як толькі мужчына прыйшоў у прытомнасць, то нечакана для сябе ён ужо меў прыўзняты настрой і адчуванне расслабленасці,
бо справядліва палічыў, што ўжо памёр. Бо як інакш, каб нехта дазволіў сабе вось так ляжаць і нічога не рабіць, і нават нічога не думаць, проста пасярэдзіне дня, пасярэдзіне дарогі. Адзінае, што магло збянтэжыць сканаўшага, не аслабелая ўлада сілы прыцягнення і болю патыліцы, якім спатрэбілася не так шмат часу, каб заявіць пра сябе ў поўнай ступені. Нарэшце, расчараваны Сігніф падняўся і працягнуў свой шлях. У выніку ён усё ж дабраўся да месца свайго пакарання, ды там яго ўжо ніхто не чакаў. Гарадская плошча была пустая. Ані натоўпу, ані ката. І гэта пры тым, што яго кат быў адным з самых цярплівых і старанных. Звычайна, але толькі калі тое было загадана па суду, падоўгу і старанна катаваў, па адным вырываў спачатку зубы, потым пазногці, не кажучы ўжо пра ўсё астатняе. З іншага боку, яно і прадказальна. Дзяржаўныя служачыя ніколі не чакаюць больш за 15 хвілін. Але што самае дзіўнае, нават эшафот ужо паспелі разабраць. Радавацца ці засмучацца Сігніф не ведаў. Ён нават зусім не ўяўляў, што яму рабіць далей, бо да гэтага моманту яго павінны былі б ужо пакараць смерцю, а таму зразумела, што планы на далейшае жыццё ў яго адсутнічалі. Мужчына так збянтэжыўся, што нават не адразу заўважыў, што нехта скраў у яго з ног старыя карычневыя чаравікі. Пакуль ён стаяў і разважаў. Мусіць, таксама палічылі мёртвым. З наступнага дня, на шчасце гэта быў панядзелак, Сігніф адразу, нават не прачынаючыся, пачаў разважаць і шукаць, як і для чаго жыць далей. Чым жа заняць рэшту жыцця, на якую ўсё яшчэ не было планаў? Сігніфу падумалася ўзяцца за ўмярцвенне нявіннай худобы дзеля чужога задавальнення. Але без абутку ногі цяпер адчувалі кожны больш-менш буйны камень мацней за ранейшае. І ад таго крок мужчыны выглядаў яшчэ менш упэўненым і паслядоўным, чым раней. Ад таго, на бойні, дзе моцнай рукі не бывае без моцнай нагі, хаця б адной, яму адмовілі. У каты яго таксама не прынялі, бо ён лічыўся ўжо мёртвым, а мёртвы караць не можа. Ужо такія правілы, якія б дурныя яны не былі. У крайнім выпадку Сігніф быў гатовы пазіраваць мастакам, але ад апошняга падзення ў яго на галаве засталася ўвагнутасць. А таму з галавой менш роўнай і круглявай, чым ва ўсіх, служыць узорам ён гэтак жа не мог. Выглядала, ён хутчэй нічога не мог, чым мог хоць нешта. Прынамсі, адшукаць хоць нешта яму так і не ўдавалася. Некаторы час ён нават спрабаваў збіраць і раскладваць камяні. На палях і ў лясах Сігніф падбіраў тыя, што буйнейшыя і круглейшыя. Ён нёс іх у горад і клаў каля парогаў дамоў. Сам ён у гэтым аніякага сэнсу не бачыў, але спадзяваўся, што нехта з тых, хто глыбокай ноччу ці раніцай яшчэ спіць па той бок дзвярэй, абавязкова здолее яго знайсці. Магчыма, адны выявяць на сваім парозе камень і палічаць яго загадкавым падарункам. Іншыя убачаць у гэтым намёк або пагрозу і спалохаюцца, а камусьці гэта здасца таямнічым сімвалам ці знакам чагосьці невядомага. Праўда, магчыма, Сігніф спадзяваўся і на нешта большае. Бо калі бясконцая колькасць камянёў сустрэне бясконцую колькасць людзей, вельмі верагодна, што аднойчы сустрэнуцца падобныя адзін да аднаго камень і чалавек. І тады, хто ведае, да чаго б гэта магло прывесці. У любым разе, колькі б камянёў Сігніф не перанёс, ён не знайшоў падобнага да сябе. А тыя, хто жыў унутры дамоў, і зусім нічога не заўважылі. Адкідвалі і адкочвалі нагой у бок, проста спатыкаліся кожны раз, не разумеючы, у чым прычына. А часам камяні проста паступова сыходзілі ў зямлю. Адзінае, фермеры былі крыху ўсцешаныя, што на палях становіцца менш камянёў. Але да іх Сігніфу не было аніякай справы. Паступова Сігніф схіляўся да думкі, што
Магчыма, яго прызначэнне ў пошуку прызначэння. Безумоўна, гэты занятак яму да гэтага часу зусім не ўдаваўся, але быў адзіным, які ў яго меўся. А нічога лепш за зусім нічога. Так ён працягваў блукаць і цягацца без сэнсу, пакуль аднойчы ў лесе не натрапіў на пустую бутэльку. На яе горлачку было відаць сляды памады, а ўнутры нечага чакалі некалькі кропель. Сігніф падышоў з ёй да абрыву і кінуў у цясніну. Яна плаўна, нястрымна, свабодна, незваротна, ва ўсёй прыгажосці і хаатычнасці аддалялася ўглыб прорвы. І нарэшце не меней цудоўна разляцелася на дробныя шкельцы. Цяпер яна страціла свой сэнс. Сэнс вазы ў тым, каб у яе ставілі кветкі ці ўпрыгожваць сваёй прысутнасцю хату. Але калі яе разбіць, то яна ўжо страчвае сэнс. Тое ж і з бутэлькай. І з любымі іншымі прадметамі. Так Сігніфа азарыла выснова. Раз ужо яго вымусілі шукаць сабе сэнс, то ён будзе ў адплату яго адбіраць. Ён будзе кідаць у цясніну прадмет за прадметам і адбіраць у навакольнага свету сэнс. Да таго ж, гэта прыгожа. Неўзабаве ён адшукаў невялікі чырвоны вазок з нізкімі бартамі, на якой цягнуў да абрыву ўсё новыя і новыя прадметы. Там ён кожны дзень садзіўся па-турэцку, на край і браўся за сваю справу. Аскепкі? Сігніфа перасталі палохаць аскепкі і апалае лісце, бо яны гэтаксама страцілі свой сэнс. Адбірацель сэнса. Мастацкі падкаст па тэксце Кірыла Стаселькі. Чытала Крысціна Дробыш. Подписывайтесь на подкаст на ўсіх буйных пляцоўках, каб не прапусціць новыя выпускі.